Янка, прывітанне! Глядзі, якая ў мяне цудоўная кепка. О, Добры вечар, Топа. Цудоўная кепка. Ты ў ёй выглядаеш такім дарослым. Праўда? Ха, тое, што трэба. Ух ты! А ты што малюеш? Так, сённяшні дзень, ён такі прыгожы быў. Янка, ты лепш мяне малюй. Толькі каб я абавязкова быў у кепцы. Не, Топа, я запланавала другое, а ты мне зараз перашкаджаеш. Ты павінна ганарыцца, што ў цябе ёсць такі цудоўны сябар у такой прыгожай кепцы. Ну, я і ганаруся, але намалюю цябе ў другі раз. Янка, ну малюй зараз. Ну, таму што потым у мяне не будзе часу, каб пазіраваць. Ну, Ой, Яна. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. О, на хвілінку забег. Як гэта чаму? О, білет пашчасціла атрымаць. Лячу. Ой, Дзядулечка. у Аўстралію. Сам не чакаў. Сябры казачнікі даўно запрасілі, а я ўсё адкладаў. І вось рашыўся. Ой, дзядулечка, вы паляціце праз акіян Так, дарога не блізкая. І вы ўбачыце сапраўдных кенгуру і вялікіх кракадзілаў. Ага. Яны такія прыгожыя. Дзядулечка, а з кім вы едзеце? Адзін. Прабачце, мне трэба ў дарогу збірацца. А збірайцеся, дзядулечка, збірайцеся, не будзем вам замінаць. Папрашу няню Палінку, каб сачыла пільней за вамі. А я ёй дапамагу. Ага. Дзядулечка, Так. і я з вамі паеду. У дзядулі толькі адзін білет. Цябе ў самалёт не пусцяць. У мяне цудоўная кепачка. Яна якраз для сонечнай Аўстраліі. Топачка, білет, на жаль, адзін. І Адзін. толькі для мяне апошні. Іншым разам усе адправімся ў далёкае падарожжа. Бывайце, даражэнькія, будзьце паслухмянымі. Я павінен адправіцца зараз жа. Такую вандроўку прапусціць не магу. Стой, Топа! Нам трэба за парадкам у калыханцы глядзець. Хачу ў Аўстралію. Буду з дзядулем дабаўляцца. О, я не здзіўлюся, калі ён замест дабрадзея у далёкае падарожжа адправіцца. Так, здаецца, самае неабходнае паспеў захапіць. Ну ўсё, Яначка, я пабег, самалёт хутка. Дзядулечка, А што такое? О, дзіўна, чамадан сам закрыўся. Добрага палёту, дзядулечка! О, Топа! Топа, ты дзе? Пажадай дзядулі добрай дарогі. А, збег некуды, Топачка. Можа, па дарозе сустрэну. Бяжыце, дзядулечка, каб не спазніцца. Паводзьце сябе добра, нянечку слухайцеся. Паехаў. О, а ёечкі, а што это со мной? О, рукі быццам не мае. Чамадан мой, а рукі быццам не мае. Ой, Што з вамі, дзядулечка? ох, ой, не магу чамадан падняць. Нічога ж не ўзяў, а ён такі цяжкі. Ой, Ну як, дзядулечка? ой, тут без дапамагатага не справіцца. Я дапамагу. А, давай, калі ласка. О, а можа яго перавярнуць? Давайце. Ой, ой. Дзядулечка, Ага. што вы туды паклалі? Акуляры, кніжку, зубную шчотку і некалькі беларускіх сувеніраў. А можа, яшчэ перавярнём? Так не данясём. Ага, давай паспрабуем. Будзьце здаровы, дзядулечка. Дзякую, але гэта не я чхаў. Ой, дык гэта ж чамадан чыхае. Дакладна, чамадан захварэў. Ой, і цяжкі такі стаў, і захварэў. Дык як жа яго ў падарожжа такога хворага вазьму, а? Правільна, дзядулечка, пакіньце яго тут, а вы з другім адпраўляйцеся. Я за гэтым прыгледжу. Так і зраблю. Чамаданчык, папраўляйся, да сустрэчы. Як? Выпусціце мяне! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Выпусціце! Топа! Топа, Топа, хацелі мяне тут пакінуць. Апчхі! Будзь здаровы, як ты трапіў у чамадан? Вельмі проста. О, сеў ды закрыўся. А вы так чамаданчык трэслі, што ў мяне ўсё ў галаве пераблыталася, і я чхаць пачаў. Апчхі! Ой. Будзь здаровы. Дзякую. Ой, Топачка, падарожнічаць у чамадане не самая добрая ідэя. Ды і небяспечная. Ага. Сам зразумеў. Няхай будзе па-вашаму, дзядулечка. Адправімся ў далёкае падарожжа іншым разам. Вялікай кампаніяй. Дамовіліся. А зараз я вам пакажу мультфільм і пабягу на самалёт. Бяжыце, бяжыце. Давай глядзець, Топа. Давай. Ну а зараз час мыць тварыкі ды чысціць зубкі. А потым глядзець цікавыя сны. І абавязкова ў снах падарожнічаць. І, як кажа дзядуля, вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы.